Вітаю вас, шановне господарство! 24 червня 2025 года сповнилося 125 годов з дня народження білоруського письменника, прозаїка, драматурга, якого часто називають білоруським Достоєвським, Кузьми Чорного. З-під пера Кузьми Чорного вийшло шмат літературних творів. Один з їх – роман «Третє покоління», який був написаний у 1935 году. У ім автор адлюстраваў той час з яго складанымі праблемамі. Твор паказвае класавую барацьбу ў першыя паслякастрычніцкія гады, калі кулакі, закаранелыя уласнікі становіліся ў варожую пазіцыю да савецкай улады. У рамане паказаны тры пакаленні людзей – дзяды, бацькі і дзеці. Галоўнымі героямі твора выступаюць Міхал і Зося Тварыцкі, прадстаўнікі сярэдняга пакалення. Праз узаемаадносіны галоўных герояў Кузьма Чорны паказвае складаны працэс перавыхавання чалавека, згубны ўплыў на яго уласніцкай філасофіі, іх духоўны рост, дабратворны ўплыў калектыву. Праз увесь твор праходзіць думка, што маладое пакаленне будзе больш шчаслівае, у іх усё наперадзе. Таму і заканчваецца твор словамі пра самых маладых герояў твора – Ірынку Назарэўскую і Славу Тварыцкую. За імі будучыня, ім яе будаваць, незважаючы на памылкі мінулых пакаленняў. Кніга Кузьмы Чорнага «Трэцяе пакаленне», як і іншыя творы пісьменніка, вы зможаце знайсці ў сельскай бібліятэкі аграгарадка Новасёлкі і іншых бібліятэках Ашмянскага раёна. Прыемнага вам чытання!